Приглашаем всех деточек ближе алтаря. Хорошо? Все выходим сюда ближе. И давайте сначала станем на коленочки, привитаемся с Паном Иисусом. Еще раз приглашаем всех деточек сюда. И кто участвовал в каникулах с Богом, сюда ближе алтаря. Всех приглашаем. А после мши святой всех приглашаем на концерт на улице, здесь возле крыжа. Детки, которые целую недельку участвовали в каникулах с Богом, приготовили по группах такой небольшой концертик. Поэтому всех сердечно приглашаем на пару минуточек остаться и посмотреть, какие таланты у наших деток. А они по-настоящему есть и очень огромные. Поэтому не расходитесь после мши на уличку, приглашаем, погода хорошая, чтобы остаться и посмотреть на наших деток. Отца и Сына и Духа Святого. Пана з вами. Змилуйся надо мною, Пане, бо увесь день Тебе кличу. Бо Ти, Пане, добрий і милостивий, щодрий на ласку для усіх, хто Тебе призиває. Гэтымі словамі антыфона на ўваход распачынаем наш удзел у святой імшы, перажываем 22-ю звычайную нядзелю. Падчас гэтай святой імшы малюся у інтэнцыі падзякі Пану Богу за пражытых 18 гадоў, за атрыманыя ласкі з просьбай аб далейшым Божым благаслаўленні, апецы Маці Божай, моцным здароўі, дарах Духа Святога для Яны Тумелевіч. На пачатку святой імшы перапросім Бога за нашу грэшнасць і недасканаласць. Спавядаюся Богу усямагутнаму і вам, браты і сёстры, што згрэшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбанням. Моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу Найсвяцейшую заўсёды Пану Марыю, усіх анёлаў і святых, и вас, братья и сестры, помолитесь за меня. Нехай змилуется над нами Бог усемагутный, отпустивши нам грехи, доведи нас до життя вечного.
Усемагутны Боже, вяршыня усялякай дасканаласці, напоўні нашае сэрца любоўю да Цябе і дапамажы нам узрастаць у пабожнасці. Падтрымай і ласкава захавай у нас усё добрае. Праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у єднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Читання книги Другозаконня. Моїсей промовив до народа, кажучи: «Цяпер, Ізраїль, слухай постанови і закони, які я вучу вас виконувати, каб жылі ви і увайшлі і атрымалі ў спадчыну зямлю, якую дае вам Пан, Бог айцоў вашых. Нічога не дадавайце да таго, што я наказваю вам, і нічога не адымайце ад гэтага. Захоўвайце запаведзі Пана Бога вашага, якія я наказваю вам. Захоўвайце і выконвайце іх, бо гэта мудрасць вашая і розум ваш перад вачыма народаў, якія, калі пачуюць усе пастановы гэтыя, так скажуць: толькі гэты народ мудры і разумны, ён вялікі народ. Ці ж ёсць іншы народ вялікі, каб ягоныя багі былі так блізка, як блізкі ёсць Пан, Бог наш, калі б мы не паклікалі яго? Ці ж ёсць іншы вялікі народ, які б меў такія справядлівыя пастановы і законы, як увесь закон гэты, што я сёння даю вам?» Гэта Слова Божае. Пане, хто може жить в Твоїм шатрі? Пане, хто може жить в Твоїм шатрі? Той, хто поступає беззаганно і здійсняє справедливость, і говорить правду у серці своїм, хто язиком своїм не обмовляє. Пане, хто може жить в Твоїм шатрі? Хто не чинить ближньому своєму зла, не узводить поклеп на своего суседа, хто з погардою глядить на злога, але хвалить тих, хто боїться Пана. Пане, хто може жить в Твоїм шатрі? Хто сребра своє не дає на лихвярство і не приймає подкупу супроть невинного? Хто так чинить, не похиснеться ніколи? Пане, хто може жить в Твоїм шатрі? Читание послания святого апостола Якуба. Браты мои умилованные, усялякое дарованное доброе и усялякі досконалы дар походит звыш ад Айца святла, у якога няма зменлівасці або теню змены. Постановивши, нарадзіў нас Айцец словом правды, каб мы былі пэўным пачаткам ягоных стварэнняў. Прыміце з пакорою пасеянае у вас слова, якое можа збавіць вашыя душы. Будьце ж вы выканаўцамі слова, а не толькі слухачамі, якія падманваюць саміх сабе. Чыстая і безаганная пабожнасць перад Богам і Айцом – гэта тое, каб наведваць сірот і ўдоваў у нядолі іхняй і захоўваць сябе незаплямленным светам. Гэта Слова Божае. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя.
навіўшы нарадзіў нас Айцец словам праўды, каб мы былі пэўным пачаткам Яго стварэння. Алелуя, алелуя, алелуя. Pan z wami. Czytanie Świętego Ewangelia powódle Marka. У той час сышліся разам да Езуса фарысеі некаторыя з кніжнікаў, якія прыйшлі з Єрусалема, і ўбачылі, што некаторыя вучні ягоныя елі хлеб нячыстымі, гэта значыць неабмытымі рукамі. Фарысеі ж і ўсе юдэі, трымаючыся традыцыі старэйшых, не ядуць, пакуль старанна не памыюць рук. І, вярнуўшыся з рынку, не ядуць, пакуль не абмыюцца. Ёсць яшчэ шмат таго, чаго прынята трымацца, абмыцця кубкаў і спаноў, і місаў, і лавак. Тады пытаюцца ў яго фарысеі і кніжнікі, чаму вучні твае не трымаюцца традыцыі старэйшых, але ядуць хлеб нячыстымі рукамі? Ён адказаў ім: добра прарочыў Ісая наконт вас, крывадушных, як напісана: народ гэты шануе мяне вуснамі, а сэрцы іх далёка ад мяне. Але марна пакланяюцца мне, навучаючы вучэнню чалавечых запаведзяў. Бо вы пакінулі запаведь Божую, а трымаецеся чалавечай традыцыі. Потым зноў паклікаў народ і сказаў яму: слухайце мяне ўсе і разумейце. Няма нічога, што б магло б, уваходзячы звонку ў чалавека, зрабіць яго нячыстым, але тое робіць чалавека нячыстым, што выходзіць з яго. Бо знутры з чалавечага сэрца выходзяць благія думкі, распуста, крадзеж, забойствы, зайздрасць, чужалоства, сквапнасць, зласлівасць, падступнасць, бессаромнасць, блюзнерства, пыха, глупства. Усё гэта зло знутры выходзіць і робіць чалавека нячыстым. Гэта слова Пана. Похваленный Иисус Христос. Ну что, соскучились? Да? Хутка лето прошло? Не переживайте, праз 9 месяцев снова будет лето, будем отпочивать. Ну и что, як лето прошло, рассказывать? Як гэтыя каникулы прошли? Где были? Кто что робил? Ну, подходим, руку поднимаем, не стесняемся. Подходим ближе. Где кто был, что робил? Я была в Москве. Ого, в Москве была. Где кто еще был? В Минске. В Минске ездила. Добро. Сашка, где ты был? Тоже в Минске. Еще в Минске была. Ой, много где были. Добро. Кто был у бабушки? Кто был у бабули, дедули? Добро. Кто был у лагеря? А на каникулах с Богом кто был целый день? Добро. Кто здесь вандровал, ездил? Кто был на море? О, кто был на море? Пару человек было. Добро. Тихо, тихо. Добро. Были шмат дзе, шмат чаго рабілі, адпачывалі, але, скажем, гэты адпачынак, ну, таксама мае у сабе такі мінус, што ён заканчваецца. Пачынаецца новы навучальны год, будзем з вами, дзеткі, сустракацца падчас гэтых нядзельных імшаў, падчас катэхезы. Запрашаем наведваць, не прапускаць гэтыя Божыя заняткі, Божую навуку, каб сапраўды быць мудрымі, быць Божымі людзьмі, узрастаць у Божай ласцы, у Божых гэтых ведах. Сёння чулі Евангелие, у якім Езус спрачаецца з фарысеямі, такая, скажем, размова, аля такая спрэчка, бо фарысеі гавораць Езусу, закінулі, скажем, тое, што ягоныя вучні елі хлеб нечыстымі рукамі. Перад тым, як сядаем за стол, што мы робім? Моем руки. Зачем моем руки? Ну, давайте рука вверх, учимся уже культурно отвечать. Чтобы не заболеть. Чтобы не заболеть, потому что на руках могут быть что?
Микробы. Микробы, правильно. Могут быть микробы. Летом часто мыли руки? Часто мыли руки, да? Тем больше, что пандемия, частей мыем руки, каб якасьці мікроба нам не попала. І вось сёння таксама чуем у Евангелii, як гэтыя фарысеі, кніжнікі Езусу гавораць, чаму твае вучні ядуць хлеб нечыстымі рукамі. Ну, як бы гігіена і так далей, усе такія моманты. А Езус гаворыць, што не брудныя рукі робяць чалавечае сэрца нячыстым, але чалавек робіць нячыстым усё тое, што выходзіць з сэрца чалавека. Гэта ўсе дрэнныя ўчынкі. Добра, мы ўжо сказалі, перад тым, каб, скажем, паесці, сядаем, мыем рукі. Калі чалавек, скажем, пабегаў у футбол, пагуляе, ці штосьці там, дзесьці, не ведаю, рабіў на вёсцы, дапамагаў бабулі у агародзе палоць. Вымажемся? Вымажемся. Што мы робім? Ну, хіба не толькі моем рукі, але цэлюком мыемся, не? Каб быць чыстымі, свежымі, пераапранаемся таксама. І важна, што мы з вами таксама уже на канікулах з Богом гаварылі, што чалавек гэта не толькі цела, але таксама і душа. Мыем цела, там, берем мыло, шампунь, мыемся, а як можам памыць душу? Мыло трэба з'есці? Шампунь трэба выпіць? Не, а як можам памыць душу? Делать добрые дела. Ну, добра, делаем добрые дела. Все равно там штосьці у нас яшчэ застанецца такое, што ну, дзесьці не дастане гэтыя добрыя дела. Што мы робім? Помогать маме. Добра, памагаем маме. Што? Треба сходить до споведи. Супер, трэба схадзіць да споведзі. Праз сакрамент споведзі мы сапраўды ачышчаемся. Можам назваць споведь такім духоўным душам. Ачышчаем нашу душу праз тое, што ідзем да споведзі, вызнаем усе нашыя грахі, просім у Пана Бога прабачэння. Важна, каб наше сумленне было сапраўды такім сапраўдным, добрым, добра выхаваным, таму варта прыходзіць таксама на святыя імшы, варта прыходзіць на заняткі катэхезы, каб добра ў сабе ўжо з дзяцінства выхоўваць гэтае сумленне, каб пасля мы гэтае сумленне нам падказвала, калі трэба, скажам, прыняць гэты духоўны душ, калі трэба ісці да споведзі, каб не быць, скажам, такім гразнулем. Бо, як ведаем, бактэрыі, якія назбіраюцца на руках, мыем, каб не захварэць. А душу мы мыем, бо таксама там такія духоўныя балячкі, такія духоўныя бактэрыі збіраюцца ў нашай душы, і для таго ідзем і мыемся. Мыем, ачышчаем гэту нашу душу праз споведь. Калі не ходзім да споведзі, бактэрый у гэтых шмат, і тады што? Чалавек тады злы, чалавек тады агрэсіўны. Як чулі ў Евангелii, нараджаюцца ўсе гэтыя грахі і ўсе гэтыя дрэнныя рысы. Зайздрасць, чужалоства, сквапнасць, зласлівасць, блюзнерства, пыха, глупства. Усё гэта, скажам, з-за таго, што чалавек духоўна не ачышчаецца, духоўна не мыецца, скажам так, не прымае гэтага душа, які называецца споведь. Таму паважаныя дзеці і дарослыя, выхоўваем у сабе такое сумленне, добрае сумленне, справядлівае сумленне, каб быць сапраўды не толькі, скажам, знешне прыгожымі, але таксама і духоўна, каб наша душа прыгожа і добра выглядала. Амен. Паўстанем вызнаем нашу веру, веру ў адзінага Бога, Отца Всемогутнього, одзінага Пана Єсуса Христа, одинародного, Зайца народженого, перед усіми веками, Бога от Бога, світлого світла, Бога справного, народженого, нествореного, одинного судного Айцу, праз якого все сталося, і Он для нас, людей, для нашего збавлення, зайшов з неба, і целовився Духа Святого з Деви Марії і стався чоловіком, укрижований так само за нас при Понтськім Пілаті, був замучений і похований, і на третій день воскрес поводле Писання, і взошел на небо, сядіть праворуч Отця, і знову прийде у хвалі, судить живих і померлих, і Його владарство не буде конца. Віру в Духа Святого, Пана і Животворця, який з Отця і Сина походить,
якому разом з Отцом і Сином належить поклоніння і хвала, який промовляв праз пророків, віру в єдиний святий католицький і апостольський костел, визнаємо єдиний хрест для відпущення гріхів, чекаємо воскрешення померлих і життя вічного. Праз Єсуса Христа, який з'являється для нас дорогою, правдою і життям, узнесем до Бога наші покорні молитви. Молимся за святий костел, каб ідучи за Єсусом Христом, і Он з непохисною вірою витривав усі випробування. Тебе просим. Молимся за духовенство, каб свою мудрость і оно черпало з криниці Божого Слова. Тебе просим. Молимся за тих, хто не виконує Божих заповідей, каб яни убачили у їх добриню, клопот і любов Небесного Отця. Тебе просим. Молимся за людей, які покутують від п'янства, каб яни знайшли у себе сили для переодолення своєї слабості. Тебе просим. Молимся за невіруючих людей, каб Христос, якого яни ще не прийняли у своє серце, перемінив їх життя. Тебе просим. Молимся за нас, собраних на гэтай Евхаристії, каб ми завсёды шукали Божию волю і вмели її виконувати. Тебе просим. Молимся о потребной ласке, Божие благословение, а так само опеку Маті Божией и дары Духа Святого для Яны Тумилевич. Тебе просим. Добрый Боже, Ты постоянно наполняешь нас своими дарами. Учини, каб мы, праз познание Твоей добрыни, научились любить Тебе, праз Христа Пана нашего. Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу веру принял Бог, Отец Усемогутный. Нехай Пан Бог примет веру из рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего. Боже наш Ойче, празмут святоях вяри, одари нас Твоей лаской, каб у нас исполнилась справа збавления, якая здійсняється у найсвятейшем сакраменте, раз Христа Пана нашего. Пан з вами. Угору серце. Подякуємо Пану Богу нашому. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, у Табе мы жывем, рухаемся, існуем, і ў нашым зямным вандраванні заўсёды адчуваем Тваю дабрыню і носім у сабе задатак вечнага жыцця. Бо маючы першыя дары Духа, праз якога Ты ўваскрасіў з мёртвых Езуса, мы спадзяемся атрымаць вечны удзел у пасхальнай таямніцы. Таму з усімі анёламі мы Цябе праслаўляем, з радасцю усклікаючы.
будить в ім'я Пана, Осанна, Осанна, на вишинях, Осанна, Осанна, на вишинях, Осанна. Сапраўды Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці, таму у єднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага усе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго усе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прыцця ў хвале. Успамінаючы смерць і змёртвы паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што учыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце. Удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Аляксандрам, яго дапаможным біскупам Юзафам і усім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету. І дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі удзел у жыцці вечным. У єднасці з Найсвятейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апостоламі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго Езуса Христа. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойча Всемагутны, у єднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе векі вечныя. Амен. Молімся да Отца Небеснага, як нас навучыў Езус Христос. Ойче наш, который есть у небе, святым будь имя Твое, приди благоденство Твое, будь воля Твоя, яко в небе, так и на земле. Хлеба нашего, что отдельно дай нам сегодня, и отпусти нам праведны наши, як и мы отпускаем
Просім Цябе, Пане, збав нас ад усяго злога, дай ласкава супакой у дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі испаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцу нашага Езуса Христа. О Твоё валадарства. Пане Езу Христе, Ты сказаў апостолам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру Касцёла Твайго. І будь ласкавы згодна з Твоей воляй, а дарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. Перадайце ближняму знак супакою. Баранак Божий, вось той, хто бере на себе грахи свету, благословленная, покликанная на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты увайшов до мене, але скажи тільки слова, і будь здорова душа.
Боже, дякуємо Тобі за прийняти з Твого стола Евхаристичний посілок. Учені просим, каб гэты святый сакрамент умацаваў нас у любові і заахвоціў да служэння Табе праз учынкі любові да ближніх, праз Христа Пана нашага. Пане Езу, праз заступніцтва Марыі, Маці Тваёй, якая нарадзіла Цябе з любоўю, а таксама праз заступніцтва святога Юсафа, чалавека даверу, які апекаваўся Табою пасля народзінаў, прашу Цябе у інтэнцыі гэтага ненароджанага дзіцяці, якое духоўна хачу усынавіць, якое знаходзіцца ў небяспецы аборту. Прашу, дай яго бацькам любоў і адвагу, каб яны не забівалі свайго дзіцяці, а пакінулі яму жыццё, якое Ты сам гэтаму дзіцяці прадвызначыў. Амен. Паслухаем душпастырскія аб'явы. Святы ружанец на гэтым тыдні просім правесці наступныя ружанцовыя групы. Панядзелак Маці Божай ласкавай, у аўторак каралевы мучанікаў, у сераду святой сям'і, чацверг Маці Божай успамогі, пятніцу Маці Божай Фацімскай, у суботу Маці Божай добрай рады і ў нядзелю ў 18 гадзін Маці Божай нястомнай дапамогі. Інтэнцыя святога ружаньца на верасень. Будзем маліцца, каб Бог благаславіў дзяцей і моладзь у новым навучальным і катэхетычным годзе. На гэтым тыдні ў літургіі адзначаем 1 верасня, адзначаем 82-ю гадавіну распачацця Другой сусветнай вайны і заахвочваем да малітвы ў інтэнцыі ахвяраў гэтай вайны і абдары супакою ва ўсім свеце. Гэта таксама сусветны дзень малітвы аб ахове стварэння. 2 верасня, першы чацверг месяца, молімся аб шматлікіх і святых пакліканнях да святарскага, манаскага, місійнага служэння. Святая гадзіна і малітва ў гэтай інтэнцыі ў нашым касцёле, як заўсёды, ў 17:30. 3 верасня успамін святога Грыгорыя Вялікага, папы і доктара касцёла. Гэта першая пятніца месяца, асаблівым чынам ушаноўваем Найсвяцейшае сэрца Пана Езуса. Набажэнства ўзнагароджання сэрца збаўцы распачнем о гадзіне 9 пасля супольнага ружаньца. 4 верасня успамін благаслаўлённых сястры Стэллы і 10 паплечніц, мучаніц Новагрудка. У парафіі ў мікрараёне Южны адпустовая святая імша у капліцы адбудзецца о гадзіне 11. Гэта таксама першая субота месяца. Ушаноўваем безаганнае сэрца Найсвяцейшай Панны Марыі, набажэнства да Маці Божай о гадзіне 9 пасля супольнага ружаньца. Наступная нядзеля, 5 верасня, гэта першая нядзеля месяца, адарацыйная нядзеля. Пасля святой імшы о гадзіне 9 адарацыя Найсвяцейшая сакраменту да гадзіны 13, а пасля імшы о гадзіне 13 эўхарыстычная працэсія і змена ружаньцовых таемніц. У наступную нядзелю, 5 верасня, о гадзіне 11 адбудзецца святая імша перад пачаткам новага навучальнага і катэхетычнага года з малітвай за дзяцей, моладзь і настаўнікаў. Пасля кожнай святой імшы ў наступную нядзелю таксама адбудзецца благаслаўленне дзяцей, дзённікаў, падручнікаў, партфеляў. На гэтым тыдні, падобна як і ў мінулым, падчас кожнай святой імшы, падчас гадзіны міласэрнасці адбудзецца споведзь для вучняў, студэнтаў, настаўнікаў, выхавацеляў, каб і тыя, хто вучыць, і тыя, хто вучыцца, маглі з чыстым сэрцам распачаць навучанне. Ужо хутка распачнецца таксама новы катэхетычны год. Калі ласка, паважаныя бацькі, запішыце дзяцей на катэхетычныя заняткі. Катэхеза не абмяжоўваецца толькі да 2 гадоў падрыхтоўкі да першай святой камуніі, але павінна трываць праз усе школьныя гады. Таму маем надзею, што вы, шаноўныя бацькі, знойдзеце адпаведныя словы, каб вашае дзіця зразумела патрэбу пазнавання Бога і ўзрастання таксама ў веры. Запісаць дзетак на заняткі можна кожны дзень тут у касцёле ад гадзіны 9 до 11 і ад 16 до 19. Набліжаецца адпустовыя ўрачыстасці ў нашай парафіі. 14 верасня будзем перажываць свята парафіяльнае ўзвіжанне Святога Крыжа. У днях 12 і 13 верасня ў нашай парафіі будзем перажываць 40-гадзіннае набажэнства, якое падрыхтуе нас да плённага перажывання парафіяльнай урачыстасці.
Пастараемся так запланаваць гэтыя дні 12 і 13 верасня, каб удзельнічаць у гэтым набажэнстве. Кожны год Гродзенская духоўная семінарыя звяртаецца з просьбай да вернікаў нашай парафіі аб дапамозе харчовымі прадуктамі, гароднінай, садавінай, каб клерыкі мелі што есці. Гэта можа быць бульба, морква, буракі і гэтак далей, таксама марынаваная гародніна, кампоты і гэтак далей. Калі хто не мае такой магчымасці, можа дапамагчы гэтай справе, складаючы ахвяру на патрэбы духоўнай семінарыі. Прадукты, калі ласка, прыносьце да плебаніі, потым дар вашых сэрцаў і вашыя малітвы будуць, канешне, вялікай падтрымкай для нашай семінарыі і для клерыкаў. Дзякуем шчыра нашым дзеткам, якія на мінулым тыдні перажывалі канікулы з Богам, сёння яшчэ таксама перажываюць. Дзякуем для сястры Галіны, таксама старэйшай моладзі за арганізацыю правядзення гэтага адпачынку. І в гэтым месцы шчыра вітаем сястру Дануту, якая ўжо калісьці была тут у нашай парафіі, катэхеткай таксама, і якая скіравана таксама да працы ў нашай парафіяльнай супольнасці. І жадаем, каб сястра Данута адчувала сябе як у сапраўднай сям'і, Божага благаслаўлення, апекі Маці Божай, каб усё было добра. Таксама у мінулы панядзелак біскуп Гродзенскі Александр Кашкевіч здзейсніў персанальныя змены святароў, якія служаць у Гродзенскай дыяцэзіі. І таксама гэта кранулася і наша ксяндза вікарыга. Ксяндз Павел Безляповіч вызвалены ад абавязкаў вікарыя парафіі ўзвышэння Святого Крыжа ў Лідзе і прызначаны пробашчам парафіі святога Яна Хрысціцеля ў Мсцібава, гэта ваўкавыскі дэканат. І сёння мы дзякуем Богу за гэтага святара, якога даў нам парафіяльнай супольнасці нашай, за яго ахвярную душпастарскую паслугу, поўную веры, дабрыні, і жадаем, каб міласэрны Бог і далей благаславіў і вёў дарогай святасці, дарогай паклікання, дарогай збаўлення. Вялікі дзякуй. Паважаныя, таксама са сваёй стараны хачу падзякаваць святарам, пробашчу, сёстрам законным за супрацоўніцтва, за спаўпрацу, але асабліва вам, паважаныя. Так ведаеце, шчыра так прызнаючыся, быў у адной парафіі толькі ў Гродна, ў катэдры, другая моя парафія тут, ну і трэцяя ўжо будзе у Мсцібава. І заўсёды, калі пераехаў з Гродна сюды, і так, дзе бываеш у гасцях, з кім спатыкаешся, як там у Лідзе, як там табе ў Лідзе, як там, ну, то я адкажу вам, паважаныя, так, як мне было ў Лідзе і што я адказваў на гэтае пытанне. Паважаныя, я хачу сказаць так, што дзякую вам за вашу веру, за вашу пабожнасць. І я заўсёды так казаў, вельмі добра, таму што там людзі сапраўды веруючыя і сведчаць пра гэту веру. І мяне заўжды часта кранала той момант, калі тут адпраўляеш мшу, і так дзверы там адкрытыя, будні дзень, людзі праходзяць на работу, ідуць каля касцёла. Мала хто не затрымліваўся і не рабіў знака крыжа. Яшчэ плюс то, што некаторыя, нават дзеці, станавіліся на калені і праходзілі. Это дорогого стоит. Это сапраўды сведчанне, это сапраўды кранае, это сапраўды будуе. І дзякую вам за гэта, дзякую вам за вашу веру, за вашу адкрытасць, за вашу паслухмянасць, за вызнаванне гэтай веры, за пацверджанне вашай веры. І хай сапраўды Господь благаслаўляе вам у ўзрастанні ў гэтых усіх справах, ну і таксама для вашых дзяцей, унукаў і блізкіх. Ну і так скажу, пока яшчэ так непэўна, предварительно, як не будете знаць, куды з'ездзіць, дзе якія мясцовасці адведаць, прыязджайце ў Мсцібава. На чыстае паветра,
спокойно, там большая площадка для детей, погулять, там, я думаю, что справимся, обкосим трошки, там, спарадкуем и отпочить, то, коли ласка, як найбардзей. Дети, кто будет заезжать, заходьте, не гарьте, но дякую еще раз вам. И также, поважанные, хочу попросить вас заўсёды так, коли ідзе прощаешься с кем-то, то просишь так об молитве, то я прошу вас, хотя бы вспомните один раз у моей интенции хвала Ойцу. Добра? Один раз у день, коли там як успомните про меня, помолитеся молитвом хвала Ойцу и Сынові і Духові Святому, як было на початку, teraz і завжди, на віки віков. Амен. Обіцяйте? А я буду так само про вас помнить у своих молитвах. Дякую, нех będzie pochwalony Jezus Chrystus. Сёння ў парафіі час развітання. Ксёндз Павел ад нас ад'язджае. Маем надзею мы на спатканне, помніць малітвы пра вас абяцаем. Жадаем вам шчасця, жадаем здоров'я, каб добрых людзей у жыцці сустракалі, каб сэрца заўсёды палала любоўю і нас вы ніколі не забывалі. Няхай добры Бог апякуецца вамі, дае вам надзею, узмацняе ў веры. Марыя заўсёды плашчом укрывае, ратуе ў смутку і вучыць даверу. Дорогі наш ксьондз Павел, ад імя нашай моладзі сардэчна дзякуем вам за вашу прысутнасць, малітву і ўсмешку. Мы жадаем, каб на вашым новым жыццёвым этапе ўсё адбывалася з Божай волі. Вядзіце за сабой людзей і яднайце іх з Хрыстом. І заўсёды памятайце, што ліда пара помніць вас у малітве, любіць і заўсёды чакае ў госці. Ксёндз Павел стесняется показать свой подарок на памятку, чтобы все видели. Паважаны наш ксёндз Пробаш Владзімир, паважаныя ксяндзы, паважаныя сёстры, моладзь, вельмі дзякуем вам за арганізацыю канікулаў з Богам. Вельмі дзякуем вам за тое, што вы сеяце ў душах нашых дзетак зерня добра, любові да Бога, любові да бліжняга. Я спадзяюся, што яны гэты агеньчык, запалены вамі у іх сэрцах, пранясуць праз увесь год і ў наступным годзе таксама сустрэнуцца на канікулах з Богом. Дякую вам вялікі ад усіх бацькоў. Дякую вялікі ўсім за супольную малітву з веры, прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вамі. Няхай благаславіць вас Бог усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Идите у супокоя Христа. И потом после песни, наконец, Святой Мши, запрошаем всех выйти на уличку. Тут возле крыжа детки, которые репетировали, которые старались всю недельку, покажут нам небольшой такой концертик. То, что подготовили за целую недельку.
W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przynajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze na wieki wieków. Niechaj będzie pochwalony Przynajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze na wieki wieków. Prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. А теперь детки выходят, там по группам встречаются и собираемся, там будем с вами показывать нашим батькам концертик.